Сергей Ковальчук прыём грамадзян у Брэсце праводзіць упершыню. Распачала гутарку брастаўчана міністра спорту і турызму праблема прыгранічнага веласіпеднага руху. Кіраўнік арганізацыі «Завела Брэст» узняў пытанне перамяшчэння веласіпедыстаў у пункце пропуску Брэст-Тярэспаль. На яго думку, пагранічны велапераход пашырыць турыстычныя магчымасці. Сергей Ковальчук з ім пагадзіўся. Сегодня у нас безвизовая зона в Брест, и сегодня приграничное сотрудничество с Польшей, с странами Европы для нас очень нужно и выгодно. И вопрос, который сегодня поднял гражданин, абсолютно правильный. Надо посмотреть в рамках действующего законодательства, все посмотреть. У нас есть межведомственная комиссия по туризму, и мы эти все вопросы, которые были сегодня подняты, я думаю, в общем сильно решим. Развіццё аграэкатурызму ў краіне адзін з прыярытэтных накірункаў як у эканоміцы, так і культуры. На адсутнасць апошняй у рабоце мясцовай аграсядзібы паскардзіўся жыхар вёсцы Няплянка Брэсцкага раёна. Паводле яго слоў, нават судовыя разбіральніцтвы не могуць спыніць начны шум суседняй сядзібы, а рэгламент у заканадаўстве толькі для шматкватэрных домов. Сегодня надо сделать анализ, насколько действует законодательство правильно в этом направлении. И вот с теми проблемами, к которым обратился к нам мужчина, вот сквозь призму этих проблем мы сегодня должны посмотреть на нормативно-правовую базу и внести соответствующие изменения, чтобы не нарушались права как владельцев агроэкоусадеб, так и граждан, которые проживают рядом с ним, чтобы всем было комфортно. З цікавай прапановай да міністра спорту і турызму звярнуўся старшыня рады спартыўна-патрыятычнага клуба «Спарта Фэмілі» адкрыць шматфункцыянальны цэнтр адзінаборстваў, які можа стаць як арэнай для міжнародных спаборніцтваў, так і трэніровачнай базай. У тым ліку бясплатна трэніраваць дзяцей і падлеткаў, якія знаходзяцца ў складаным сацыяльным становішчы. Сергей Ковальчук параіў распрацаваць дэталёвую канцэпцыю будучага цэнтра і паступова пераходзіць ад рэалізацыі простых задач да больш складаных, каб добрая ідэя знайшла ўвасабленне і сабрала ўсіх зацікаўленых у развіцці адзінаборстваў у вобласці і краіне. Вераніка Якавец, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».